Вітаю! Вы глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Пачнем з фронтавых звестак, пра якія вам паведаміць камандзір батальёна «Волат» Ян Беларус. На мінулым тыдні бойцы батальёна прымалі ўдзел у наступальных аперацыях батальённага ўзроўню. Таксама здзяйснялі падрыхтоўчыя дзеянні для паляпшэння пазіцый і стварэння ўмоў для дальнейшага наступу. Падчас наступальных аперацый батальён «Волат» стратаў не панёс. Дапавёў камандыр батальёна «Волат» друг Беларус. На мінулым тыдні Украіна адзначала Дзень памяці абаронцаў краіны. Каліноўцы згадалі пабрацімаў, якія сышлі ў вечнасць. 13 беларускіх добраахвотнікаў ахвяравалі жыццём, каб зупыніць тое зло, што прыйшло на вольную зямлю. Нагадваем, што зараз распачаты збор сродкаў у дапамогу сем'ям беларускіх ваяроў, якія не вярнуліся з вайны. Падрабязнасці вы знойдзеце на афіцыйных крыніцах палка. Некалькі дзён таму байцы палка Каліноўскага выехалі на спецыяльныя трэнінгі ў адзін з вучэбных цэнтраў ЗСУ. Там яны прынялі ўдзел у спецаперацыі украінскай паліцыі па розшуку злачынцы, якія абвінавачваюцца ў забойстве і згвалтаванні непаўналетніх. У выніку нашы байцы затрымалі злачынцу і перадалі яго паліцыі. На гэтым тыдні мы атрымалі шмат розных пытанняў. Нашы падпісчыкі цікавяцца, калі прэс-служба плануе правесці стрым з камандаваннем палка ў прамым эфіры. Сапраўды, мы плануем звярнуцца да такой формы. Спадзяемся, што ў хуткім часе вы атрымаеце магчымасць запытацца пра ўсё, што вас хвалюе, наўпрост у нашых камандзіраў. Чаго на бягучы момант не хапае палку ў найбольшай ступені? Прыбораў начнога бачання, цеплавізараў, дронаў, шлемаў. Пытаюцца ў нас. Пра рэчы, якія неабходныя нашым ваярам, вы маеце магчымасць даведацца на афіцыйным сайце палка Каліноўскага ў рубрыцы «Дапамога». Дададзім, што высокатэхналагічныя дроны і добрая оптыка на фронце на вагу золата. Яшчэ адно пытанне ад падпісчыка. Як вы ставіцеся да ідэі прапанаваць беларусам, якія з'ехалі за мяжу, адлічваць 2-3% свайго заробку на патрэбы палка Каліноўскага? Мы ўдзячны за якую б то ні было падтрымку, якую нам намагаюцца надаць. Але мы мяркуем, што дапамога – гэта свядомы і добраахвотны выбар кожнага. Шэраг дасланых нам пытанняў мы вырашылі задаць намесніку камандзіра палка Вадзіму Кабанчуку з пазыўным «Ігар». У нас цікавяцца, ці ёсць у палка Каліноўскага якія-небудзь сувязі з яшчэ адным беларускім палком «Пагоня». Калі не, то чаму? Мы падтрымліваем сувязі з усімі хлопцамі, якія ваююць у Збройных сілах Украіны. У нас ёсць цудоўныя кантакты з-за таго, што мы разумеем, што фактычна робім адну справу. Яшчэ пытанне ад падпісчыка. Як у палку адносіцца да руху супраціў? Якія ў яго, на ваш погляд, перспектывы? Падтрымліваем любыя ініцыятывы, якія скіраваны на дзейсныя метады змагання з дыктатурай Беларусі. Супраціў і дэкларуе, і справамі рэальнымі даказвала, што яны знаходзяцца бліжэй да нашай пазіцыі, таму нармальныя да іх стасункі і ўзаемадзеянне адбываецца праз кіберпартызан, якія нам дапамагаюць у пытаннях бяспекі. Падпісчыкі запытваюцца, ці ёсць у планах палка Каліноўскага стаць не толькі ваенным, але і палітычным суб'ектам? Ці ёсць у палку адказны за палітычны аспект? Той, хто адсочвае і аналізуе сітуацыю ў Беларусі і робіць высновы. По факту свайго існавання полк ужо стаў палітычным суб'ектам. Мы ўвайшлі в інфармацыйную прастору даволі моцна. І зараз, прынамсі в Украіне, і не толькі в Украіне, пра полк ёсць вялікая вядомасць. Кіраўніцтвам палка прынята рашэнне аб вылучэнні палітычных прадстаўнікоў. В хуткім часе будуць навіны пра палітычных прадстаўнікоў. Сачыце за нашымі каналамі. У нас пытаюцца, як кіраўніцтва палку ставіцца да пытання падрыхтоўкі беларусаў да ўзброенага супраціву? Ці на сувязі вы з якімі-небудзь ініцыятывамі такога кшталту? Ці даеце нейкія парады такім суполкам? У сувязі з тым, што в Беларусі не вельмі спрыяльна зараз час для будавання любых суполак, нават включаючы аматараў матылькоў, мы рэкамендуем всем людям, якія скіраваны менавіта на такую форму змагання з рэжымам, займацца неяк індывідуальна, таму што нават ствараць невялікія групы зараз небяспечна. Што можна параіць?
Вывучаецца літаратуру по ТТХ зброі, по тактыке, асабліва тактыцы гарадскіх баёў. Рыхтуйцесь, фізічная падрыхтоўка. У кого есть магчымасць, можна займацца в страйкбольных клубах ці в тирах. Але рабіцца гэта все в індывідуальным парадку. В хуткім часе мы таксама аб'явім ініцыятыву о стварэнні сілавого резерва в Республике Беларусь. Сачыце за нашими каналами. Адным з самых адказных этапаў на шляху добраахвотніка палка Каліноўскага з'яўляецца запаўненне анкеты і адказы на дадатковыя пытанні ў чат-боце мабілізацыйнага цэнтра. Парады і рэкамендацыі будучым рэкрутам дае кіраўнік мабілізацыйнага цэнтра ў Варшаве Павел Віллі Кухта. Віллі таксама адкажа на пытанні, якія найбольш хвалююць жадаючых далучыцца да палка. Основным документом для подтверждения своей особы является дзеючы пашпарт. При подаче заявки вы пишете свою автобиографию, и когда вы укажете в автобиографии ваши особливости профессийные, тогда мы можем запытать про дипломы и іншыя документы, подтверждающие гэтую справу. Когда у вас есть посвящение кіроўцы, обовязково укажите гэта у анкете. Селфі з пашпартом патрэбна для таго, каб ведаць, як вы выглядаеце на дадзены час. На ўсе пытанні, якія мы дасылаем вам праз чат-бот, трэба адказваць абавязкова. Не выбарачна, а адказваць на ўсе пытання з першага да апошняга. Калі вы напісалі ў чат-бот, вам не трэба выдаляць чат-бот і спыняць яго працу, бо паведамленні ад нас вам не дойдуць. Калі вы запоўнілі анкету і прынялі рашэнне не ўступаць у полк, вам трэба абавязкова паведаміць гэта праз чат-бот. Калі вы прайшлі верыфікацыю і атрымалі паведамленне пра час і дзень ад'езду, і у вас не атрымоўваецца прыехаць у дадзены час, трэба абавязкова паведаміць пра гэта ў чат-бот і указаць дзень, калі вы можаце ад'ехаць ва ўкраіну. Калі вы больш 3 раз пераносіце час ад'езду, вы заносіцеся ў бан-ліст. Калі ў прызначаны час праз 10 днёў вы не атрымалі ніякага адказа наконт верыфікацыі, трэба нагадаць пра сябе ў чат-бот, напісаць дату, калі вы падалі сваю заявку, і нагадаць сваё імя. Фізычная падрыхтоўка – гэта вельмі важны аспект у вайсковай службе. Калі вы не можаце ацаніць свае здольнасці, раім вам прайсці тэст Купера. У мабілізацыйным цэнтры мы не праводзім ніякіх экзаменаў і тэстаў на фізычную падрыхтоўку. Уся падрыхтоўка фізычная, тактычная і медыцына будзе чакаць вас на базе палку. Інструктары ацэняць вашы здольнасці. Усе хвалюючыя вас пытанні вы можете дасылаць па кантактах, якія вы зараз бачыце на экране. Адказы на іх вы пачуеце ў наступны панядзелак. Нагадаю, вы можете падтрымаць полк, аказаўшы спонсарскую ці валанцёрскую дапамогу. Інфармацыя аб тым, як гэта зрабіць, і кантакты для спонсараў-валанцёраў можна ўбачыць на экране і ў апісанні да відэа, а таксама на нашым сайце. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка вы можете больш падрабязна даведацца з публікацыі ў нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!